Вайну Аркадзь Маісеевіч сустрэў у Мінску. 21 чэрвеня 1941 года ў яго быў выпускны вечар. Былі песні, танцы і, канешне, мары, якія парушыла вайна. Эвакуацыя з Мінска ў Казань, артылерыйскае вучылішча і першы бой у Сталінградзе. І далей з баямі да Берліна штурмаваў рэйхсканцылярыю. 4 ордэна і 18 медалёў. Ужо ў тыя гады Аркадзь Маісеевіч пачаў запісваць усё, з чым даводзілася сутыкацца, друкаваўся ў франтавых газетах. А ў мірны час абраў галоўнай тэмай сваёй журналісцкай дзейнасці пошук і ўвекавечванне герояў і ахвяр вайны. Стрымаў дадзенае калісьці самому сабе слова. Погиб один у нас за 30 минут до окончания боев, Иван Хомутович. Вот мы собрали посылки, там деньги, то другое, чтобы послать домой родителям. Отец прислал ответное письмо, он написал вот такими буквами, которые у меня до сих пор перед глазами. Что вы мне прислали? Верните мне Ваню. И вот я тогда дал себе слово, что если уже останусь живым на войне, я посвящу дело памяти. Гэта інтэрв'ю Аркадзь Маісеевіч даў нам у дзень свайго 90-гадовага юбілею, 19 студзеня 2013 года. Бадзёры и актыўны. Я пишу о войне, но в несколько ином ракурсе. С учетом времени, чтобы молодежь могла, чтобы молодежь интересовалась. Яму ўдалася вырваць з забыцця нямала імёнаў. Менавіта дзякуючы яго актыўнасці з'явіліся помнікі і мемарыяльныя дошкі, дапоўніліся надпісы на помніках героям. Ён стварыў і 15 гадоў узначальваў брэсцкі рэгіянальны навукова-асветніцкі цэнтр «Халакост», займаўся работай па захаванні памяці аб трагедыі яўрэяў Брэста ў гады вайны. Яго справы і заслугі можна было пералічваць вельмі доўга. Яны ў яго ўзнагародах, у яго публікацыях, ва ўсім яго жыцці, мужным, патрыятычным, духоўным, якое, на жаль, абарвалася на 98-м годзе. Аркадзь Маісеевіч Бляхер заўсёды карыстаўся вялікай павагай у брастаўчан, і ён назаўсёды застанецца ў іх памяці.